загадываю Табе, каб Ты распальваў дар Божий, які ёсць у Табе праз ускладанне маіх рук. Таму што Бог даў нам не духа боязі, але сілы, любові і цвярозасці. Дык не саромейся сведчання нашага Пана, не мяне, вязня ягонага, але паводле сілы Божай далучыся да цярпення ў дзеле Евангелія. Трымайся прыкладу здаровага вучэння, якое ты чуў ад мяне ў любові і веры, якія ў Хрысце Езусе. Гэта прыгожы скарб захавай, дзякуючы Духу Святому, які жыве ў нас. Гэта Слова Божае. Дзякуй Пану Богу. Апостолы сказали Пану: «Дадай нам веры». Пан адказаў: «Калі б вы мелі веру з гарчычнай зерне, вы маглі б сказаць смакоўніцы гэтай: вырвіся з карэннем і перасадзіся ў мора. І яна паслухалася б вас. Хто з вас, маючы слугу, які арэ або паспіць, скажа яму, калі ён вернецца з поля: як прыйдзеш, адразу сядай за стол? Наадварот, ці не скажа яму: прыгатуй мне павячэраць і, падперазаўшыся, прыслужвай мне, пакуль буду есці і піць, а пасля будзеш есці і піць ты. Ці будзе ён дзякаваць слузе гэтаму за тое, што ён выканаў загаданае? І вы таксама, калі выканаеце ўсё загаданае вам, кажыце: мы нікчэмныя слугі, бо зрабілі тое, што павінны былі зрабіць. Гэта Слова Пана. Дорогие дети, дорогие взрослые, сегодняшнее слово, думаю, что такое хоть не вельми довгое, але нейкім чынам можа прымусіць нас включыць наше ўяўленне адносна таго, што Езус сказаў сёння вучням, апосталам. Дзеці, напэўна, сачылі уважліва за словом, калі я чытаў Евангелие, да? І там гаворка ідзе на пачатку пра тое, што апосталы нешта Езуса папрасілі. Аб чым яго папрасілі? Хто памятае? Аб чым? Ну, грабы. Веры папрасілі, да? Дадай нам веры. І Езус сказаў: калі б вы мелі веру, як што? Ну, як гарчычнае зерне. Хто бачыў з вас гарчычнае зерне? Як выглядае? Большое оно зерне? Такое, наверное, как моя голова, да? Больше? Моя голова большая, ясно. Да, ну маленькая, такое дробненькое, да, вот такое, як, ну не ведаю, что, трошки больше, чем мах, да, вот. Да, то
то вы могли бы смакоўніцы гэтай сказаць: вырвіся з карэннем і перанесіся ў мора. І яна б вас паслухалася. Смакоўніца гэта дрэва, да? І уявім сабе, што калі б мы мелі вось такую веру, гарчычная гэтая зярнятка, то калі пробіць такія вось рэчы. Да? Хоць у нас у Беларусі мора няма, ну але там дзесь з суседскага агароду маглі б сказаць, каб штосьці перасадзілася ў наш, да, напрыклад. Вось. І пытанне ў тым, ну што, аказваецца, што мы можам так зрабіць ці не? Ну не вельмі можам мы так зрабіць, да? Чаму? Таму што ў нас няма веры нават такой вось гарчычнай зерні. І з другого боку, конечно, можно сказать, уявить себе, что коли бы мы имели такую веру, то что бы мы зрабілі? Что бы мы зрабілі з гэтай верой? Да, якія цуды мы могли бы зрабіць? Конечно, фантазия зараз можно с тобой, да, гулять. Але думаю, что не в этом рэч до конца. Да? Езус вось на пытанне вучняў, на просьбу іх, вось распавядае, калі просяць яго, каб ён дадаў ім веры, кажа ім, што калі б вы мелі вось гэтую веру. З чаго вера нараджаецца? Хто ведае? Як мы атрымоўваем веру? Яна дзе-то закопана, там, дзе-то можна яе ўзяць. Ну, тут дарослыя где-то там. Дар Божий. Дар Божий. Конечно, гэта дар Божий, але яна нараджаецца з таго, што мы слухаем, што мы чуем. Да? Вучні, калі Езус іх высылаў, да, у прошлую недзелю, мы чулі там у Евангелии, ці вчора было, не памятаю, Езус нам высылае сваіх вучняў, там 72, ідзіце, выганяйце злых духаў, аздараўляйце і так далее. Да? І вось праз тое, што яны рабілі, што яны вось абвяшчалі Божае Слово, казалі, што Езус Христос вось прыйшоў у свет для того, каб нас збавіць, таму што ён з'яўляецца Сынам Божым, Месіяй і так далее, абяцаным спрадвеку Богам і так далее, пасля першароднага грэху. Яны ішлі і гэта гаварылі. І шматлікія людзі, вось чуючы гэта, паверылі, што сапраўды гэта так. І сталіся вучнямі Езуса. Таксама пасля Воскресення, пасля спаслання Духа Святога, вучні былі яшчэ больш моцныя, тому што мелі вы гэтага Духа і маглі казаць, што Езус Христос, якога вы забілі рукамі бязбожнікаў, на трэці дзень воскрос і ўзышоў на неба. І зноў жа, тыя, хто чуў гэта, маглі паверыць. Да? І вось гэта вера з'яўляецца Божым дарам, так як сказала там Тэрэса. Але яна вось дадзена нам праз слова, якое мы чуем, праз Слово Божие. Паміж іншым, праз гэтае слово, якое сёння мы чуем. І учора размаўляў з адным амаль што святаром, яшчэ не святаром, маладым чалавекам, пра тое, як ён прыйшоў да веры. Да? І ён чуў евангелізацыю, да? Чуў вось там кагось там супольнасці комунальнай, да? Маладзечне. Як бы тое, што яны расказвалі пра Езуса. Раней было трошки там прасцей выходзіць евангелізаваць па вуліцы нашых гарадоў. Зараз таксама гэта магчыма, ну, але па тых ці іншых прычынах не заўсёды гэта атрымоўваецца. Ён проста ішоў і пачуў, што расказваюць пра Езуса Христа. І на сённяшні дзень ён кажа, ну, што гэтыя людзі, неслі лухту. Ну, скажем, вось яны распавядалі, да? Але на сённяшні дзень вось тым розумам, который я меў бы, і зараз я ўжо закончу там семінар і так далее, я разумею, што яны гаварылі не зусім разумныя рэчы, да? Але ўсё ж таки ў той момант вось яго гэта кранула. І ён гэта паверыў, што Езус Христос сапраўды памёр і воскрос для таго, каб ён жыў, да? Для таго, каб ён меў жыццё вечнае. І вось бачыце, што часам не трэба закончыць семінарыю, часам не трэба ведаць нейкія незвычайныя рэчы, да? Толькі пачуць слова і ім падзяліцца, да? Вось тым, што мы сёння чуем таксама. Калі мы, не ведаю, пойдзем у школу, там, не ведаю, сваю сям'ю, да, і да сваіх блізкіх і скажам, што вучні сёння
Евангелии просили Иисуса, когда дал им веру. Да? И вот Иисус сказал, что когда вы имели веру, как зерня горчичное, вы сказали, вот этой смаковнице, как она перенесла Филмора. И часом это вырванное из контекста слова, а оно является Словом Божьим. И оно может, это горчичное зерня так само трапить туди, у сердце человека, да, который может шукає, который не знайшов в своєму житті ще Бога, не повірив. Якби цей дар почав працювати, дар Божий, повинно бути слово, наше свідчення, те, що ми скажемо, ми зробимо, ми ніяким чином ці слова донесемо. І сьогодні так само Ісус далі протягує, кажучи про слугу. Да? Кажучи, хто з вас, маючи слугу, який там ре, пашвіць, і коли той вернеться з поля, напрацювавшися, ніхто не скаже, сядь і поїж. Да? Тільки спочатку подрихтуй мені їсти. І ось Ісус такими словами показує, знову ж, життя християнина. Да? Кажучи, що ось ми нікчемні слуги, бо зробили те, що були повинні зробити. Часом ось ми нечто робимо добре, да? Діти. Що ви можете робити добре? Що ви добре робили? Сьогодні, наприклад, хто нечто добре зробив з вас? Зробили що-нибудь добре? Що, наприклад, хто-нибудь, який-то там примірочок мені? Что? Допомагати. Родителям, что ты помогал родителям? Что? Магазин. Магазин съездить. Ну, молодец, супер. Ну, бачите, есть у нас дети, которые помогали родителям, да, съездить в магазин, кто-то там еще нечто зробив. Вот. Это дробные речі, да? Але яны, ми їх часом вдається їх робити. І хорошо, ти зробила, ти съездила в магазин, да, допустим. Родители тебя похвалили за это или нет? Похвалили. А вот ты ждала того, чтобы тебя похвалили или нет? Ждала, видишь? Ладно. Ось, бачиш, часом ось є такі ситуації, де ми нечто зробимо добре, да? І чекаємо, щоб нас похвалили. Да? И это дотычно не только детей, но так само и дорослых. Да? Когда нас не похвалят за нечто, что мы добре зробили, то мы себе дрянно отчуваем, когда смеемся. Да? Як я не могла, там, як я мог, да? Наприклад, не похвалить, не подякувати. Да? А Єсус ще не каже, ми нікчемні слуги, бо зробили те, що повинні були зробити. Да? І ми робимо добро, да? Їздимо там в магазин, да? Чи ще нечто робимо. Не для того, в принципі, щоб нас похвалили, да? Тільки ми хочемо просто допомогти своїм батькам. Да? І може нам там здається, що, звісно, приємно, коли нас похвалять. Але з другого боку, коли навіть не похвалять, то навіть гэта ще більше, ще більше узнагорода для нас, навіть коли нас не похвалять. Да? Святий Францишек, вчора ми святкували урочисте Святого Францишка, заснавальника нашего ордена Францишканского, да. А вот и он распорядал, что такое досконалая радость, да. Ну, можем уявить себе радость досконалую, да. И Францишек говорит не в том, что досконалая радость, что ты, например, там, про братову сказал, что ты скажешь суперскую проповедь, да. І ось це Слово Боже дойде там до серця, в повний костюм людей прийде, що лебедів ось бежиться в костюм, да, і так далі. І ось це досконала радость. Каже, ні, не в этом. Конечно, мне было приємно, да, і, наверное, нам тут усім присутним було приємно, як ті католики, які ось здесь там заблукали, коли ми приходили в костюм. І там є ще інше речі Францишек говорить. Але каже, радость досконала у тим, коли я прийду у кляштар, да, там, где живут мои браты, постукаюся в двери, и они скажут, иди отсюда, уже поздно, иди шукай інше місце, иди там, где ночлежку какую-нибудь, где же там переночуют. И Францишек каже, что в этом радость досконала. Не в тем,
што нас пахваляць, не ў тым, што мы нешта там суперскае зробім, у нас атрымаецца, да, і будзем мець гэтага радасць. А ў тым, калі вось нам будзем прыніжаныя. І разумеем, што вось, ну, як бы гэта вельмі непроста, да, таму што там скрабуць кошку, да, калі вось нешта добрае зробім, а хтосьці нам за гэта не падзякуе. Думаю, што кожны з нас мае, што меў вось такую сітуацыю, да, дзе мы чакалі, што нас дацэняць, нам скажуць дзякуй, нам некую добрую рэч зробяць, там, і так далее, наадварот. І вось сёння Езус гэтага нас вучыць. Езус нас вучыць, бо вера, яна, так як мы казалі ўжо, яна з'яўляецца дарам, атрыманым з таго, што мы слухаем. І сённяшняе слова нас вучыць таго, каб мы вось гэтую веру сабе будавалі праз слуханне слова, але таксама праз такія рэчы, якія называем службай іншым. Ksiądz prelат Edmund Dowilowicz, ukraiński, proboszcz parafii Świętego Józefa, часто любить powtarzać takie rzeczy, takie słowa, że kiedy ty stracisz groszy, to ty nie szmat stracisz. Kiedy stracisz zdrowie, no to tak samo jeszcze nie wszystko stracisz, tak zgubisz. Ale kiedy zgubisz wierę, to zgubisz wszystko. I думаю, что вот это слово так само, еще не знаю, згадывается мне, да, что варто сегодня клопотиться про нашу веру, про то, как мы спешались служить, как спешались робить добро, как клопотились про приклад життя, да, как этот приклад наш был сапраўды заразным. Как был заразным у сённяшнім свеце, да? Потому что христианин это той, кто спешается робить добро, спешается служить. Не за удячность, не за то, что его неким чином даценіць, але тому, что он верить, потому что он атрымаў гэты Божий дар в постаці веры. Нехай ласка Духа Святого сёння нас нацоўвае ў гэтым. Амен. Вызнаем нашу веру в одиного Бога. Отца, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинокого, Отца наружного, верующими веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога справедливого, Бога справедливого, народженого из стороны, одиносудного Иису, ради якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, упрежованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес по воле Писания, и взошел на небо, сядешь праворуч Отца, и знов придя в паре, судить живых и померных, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разом за Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и прост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного у душі світі. Амин. Праз Ісуса Христа, який праз свою крижову яру вислужив нам годність дітей Божих, з довіром представим нашему Отцу в небе потреби Костюла и всего света. Молимся за святый Костюл, каб он возрастал у свідченні єдності і любові, до яких покликав Його Ісус Христос. Тебе просим. Молимся за святого Отца, каб он давал
надзею пакрыўджаным і нёс святло веры ўсім людзям. Цябе просім. Молімся за дзяржаўных кіраўнікоў, каб яны умела праводзілі дзяржаўную палітыку дзеля дабрабыту і ўсяго грамадства. Цябе просім. Молімся за сужэнствы нашай парафіі, каб афераваная ім сакраментальная ласка узмацняла іх і спрыяла адказнаму выкананню сямейных абавязкаў. Цябе просім. Молімся за жанчын, якія хочуць забіць зачатае ў іх жыццё, каб вера і любоў дапамаглі ім супрацьстаяць граху. Цябе просім. Молімся за ўсіх настаўнікаў нашай парафіі, тых, якія, можа, нас вучылі, тут таксама разам з намі моляцца сёння. Памятаем таксама пра тых нашых настаўнікаў, якія адышлі да вечнасці. Патрэбныя ласкі для жывых, мудрасць, вытрымку, адчування глыбокай Божай любові, а для тых, хто адышоў да вечнасці, ласку прабывання ў Божым валадарстве. Цябе просім. Молімся на здароўя для Наталі. Цябе просім. Молімся таксама за нашых блізкіх памерлых, за якіх спрабоўваецца гэтая найсвяцейшая ахвяра, за Пятра Ільюшченка ў 3-ю гадавіну пасля смерці, за Браніслава, Марыю, Станіслава, Яна і Генуэфа, каб Бог прыняў іх у сваё валадарства ў небе. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб наш удзел у святой мшы з кожным разам прыносіў усё больш багаты плён. Цябе просім. Всемагутны Божа, Ты нам ніколі не адмаўляеш у сваёй дапамозе, учыні, каб мы заўсёды звярталіся да Цябе, як да нашага Айца, праз Хрыста, Пана нашага. Oh
święty Ojcze, Wszechmogący, wieczny Boże, raz Chrysta Pana naszego, boją z litości do grzesznego człowiectwa narodził się z Panny Maryi, przez swoją mąkę na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a przez swoje mертвых powstanie dał nam wieczne życie. Тому за aniołami, archaniołami i z усіми świętymi my obwieszczajem Twoją chwałę, razem z nimi wzklikaючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит у имя Бога. Хосанна на вершинах. Zaprawdę Boże, Ty święty, krynicą wszelkiej świętości, tam jedność z усім Kościołem pierwszy dzień tygodnia. Kiedy Jezus Chrystus u Was prosi, spasłał na apostola Ducha Świętego wraz Chrysta, prosim Ciebie, Wszechmogący Boże. Święciwe Ty dary rasowy Ducha Twojego, aby stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, każący: bierzcie i jedzcie z tego siebie, bo to jest ciało moje, jakie za Was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom, każący: bierzcie i picie z jego siebie, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapowietu, jaka jest za Was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. I to czynicie na moją pamięć. Это великая таемница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твое престолование. Wspominając śmierć i zmartwych powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorno молим Ciebie, как всех нас, приймаючи в тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Panie, про Kościół Twój rozsieяny po всім świecie. Udoskonali Jego любові razem z Papą naszym Lwom, biskupem naszym Józefem i всім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов sióstr naszych, які паснули в надійному воскрешенні. І про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з цього світу, і дозволь йому бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечному єдності з Найсвятейшей Богородицей, Панной Марией, со святым Юзефом и обратником, со святыми апостолами и всеми святыми, які з предвеку подобалися Тебе, как з ними мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. През Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче Всемогутний, у єдності Духа Святого,
вся пошана и хвала, разуще веки вечные. Молимся до Отца Небесного, так, как нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во царство Твое, будь воля Твоя, яко небе, так и на земли. Хлеба нашего что дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого. Дай ласкаво спокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольные от греха, и захования душевяка и спокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыся Збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костюла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з нами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, щасливі покликані на вечерю ягоную.
сакраменте натолил голод и брат наших душах, и учини нас подобными до Христа, и мы приняли, яки живее и благодарность на веки вечные. Дорогие, ничто еще недолго, не знаю, чому так сталося, наверное, я довго говорив. Ось, перше, то, звісно, віншую ще раз наставникам, катехетів наших, катехеток, ось, Ірину і Юлю, да, ось, з Днем наставника, наставників і бивших, і теперішніх, і так само тих, кого нема. Ось, дякую, що ви є, нехай Бог вас дорого і потрібні ласкаві. Сьогодні, дякую так само, коли говоримо про подяки. Ось, ведаю, що не для подяки ми приходимо, робимо нечто добре, але все ж таки приємно, коли дякую, тому дякую великий за супольну молитву, за керування, за клопот про нашу святиню, про парафію, дякую за уборку костьолу на цьому тижні, дякую так само тим, хто знайшов час попрацювати в понеділок вокруг костьола. Було нас не шмат, але, здається, що поспіли, тому нехай знагородить вас за це Бог всемогутний. На гэтым тыдні ва ўторак 7 кастрычніка ўспамін найсвяцейшай пані Марыі Ружанцовай. Ось таксама наступную нядзелю, як і сёння, перад святой мшой, наставление Наисвятейшего Сакраменту и Ружанцовое набожество. Будем молиться, доверяющих нас самих, наши семьи, наших близких. И так само просить потребные ласки для всех нас. Так само, як уже и объявлял я, після кастричника, вядомо, что чекає нас листопад, месяц молитвы за наших близких померлых. Нагадую ще раз про потребу доброупорядкувати могилки наших близьких, поки ще тепло, погода дозволяє, тому це варто було зробити, пропатитися, може не тільки про свої могилки, тобто там ті, які забиті, може побач, недалеко, не коштує це якоїсь тяжкої праці, але десь там підгребстити, вирвати, стравити, вивести, це все так само варто десь зробити. Ось, ну а коли каплицы на могилках, так само я казал уже про это, что постараемся попрацевать с 25 кастрычника, уже 10 годин. При выходе с костела есть листки, где можем записывать наши близких померлых. Я бачу, что уже мало, наступную неделю, другую больше. Как было, так само есть уже и порядок набожеству на могилках. Не ведаю, коли може я так уступно так спланував, може комусь має якісь інші пропанови, то можемо щось змінити. Це вже надрукував так само програмку на Сілові, на старих могилках 25 кастричника у 10 годин, на нових могилках 25 кастричника у 12, ну, в этом часі так само ті, хто може працювати біля каплиці, ось тут на наших могилках у Лебедєва. У Марочках на могилках 26 кастричника у 16:30. Ось після Святої Мши. Неділя, здається. У Заскавичах, так само не ведаю, ну, годі є у нас в этом годі, так само 26 кастричника, після Марочкова ще є Заскавичі. Так само у Лебедєва будем молиться на могилках у 11 годин 1 листопада, урочистості всіх святих. Ось це субота, там запрошаємо на могилки Лебедєва у 11 годин 1 листопада, після Святої Мши, 9 Святая Мша буде і пізніше після Святої Мши в 11. Сподіваюся, що поспіємо після Ружанця, як молитися на могилках, а у неділю у Турецбоярах так само в 11 годин. То Святая Мша буде у нас і у 9, і у 15 в неділю, у суботу у 9 і 18. Ось, так само почти об'явлю, ну, але поки що
парадак такі, калі, можа, якісь мой ёсць, і я не ведаю пра іх, можа, яшчэ так замала, ўжо год споўніўся, як я прыязджаю у Лебедзев, вось, што шмат могу не ведаць яшчэ. Таму, можна сказаць, смела, і я пастараюся да гэтага дастасавацца. Ёсць яшчэ пару там нумароў Ава Марыя, возьмите, камусьці аддайце, занясіце. Гэта таксама добры такі ўчынак, который варта рабіць. І таксама захочваю, каб не рабіць добрыя ўчынкі толькі за падзяку, але рабіць іх так вось бескарысліва, проста слухаючы сённяшнія словы, якое Jesús нам да нас кіруе, каб мы сапраўды вучыліся любіць і рабіць добро. Усім добрага дня і прыміце Божае благословенне. Дня ўжо толькі вечар. Пан з вамі. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u pokoi Chrysta. Dziękuję.